Крыху больш за 2000 чалавек, якія прагаласавалі на выбарах у каардынацыйную раду. А як бы вы патлумачылі нізкую цікаўнасць да гэтага палітычнага працэсу? Якія фактары, на вашу думку, маглі паўплываць? Ну, шмат фактараў. І дэпалітызацыя грамадства не толькі Беларусі, але і эміграцыі беларускай. І актыўнасць уладаў, якія даволі эфектыўна маглі перашкаджаць правядзенню гэтых выбараў. Маю на ўвазе і досатакі, і рэпрэсіі, якія адбываліся ў самой Беларусі адносна тых кандыдатаў, якія балатаваліся ў каардынацыйную раду. І галоўным чынам ўсё ж такі не гэта было тым фактарам, які перашкодзіў сапраўды высокай яўцы. Думаю, што гэтыя выбары, гэтая сітуацыя вакол каардынацыйнай рады ёсць некім сімптомам, некім люстэркам агульнага крызісу, у якую апынулася беларуская апазіцыя. Беларускае замежжа, беларуская палітызаваная дыяспара. І прычына гэтага крызіса зразумелая. Няма пакуль на гарызонце некай стратэгіі пераменаў, няма перспектываў дэмакратызацыі Беларусі. Гэта ўсе разумеюць, і у гэтай сітуацыі цікавасць палітыкі ўвогуле, невер'е ў магчымасць перамен, невер'е ў дзейнасць тых інстытуцый апазіцыйных, якія існуюць, не толькі каардынацыйная рада. Вось галоўная праблема. І з гэтай праблемай цяжка нешта рабіць, бо праблема ў тым, што апазіцыя ў замежжы не з'яўляецца сёння суб'ектам перамен у Беларусі. І гэта трагедыя, гэта драма, на якую паўплываць немагчыма. І справа не ў тым, што нейкія людзі ў апазіцыі, нейкія памылкі робяць нешта неправільна, магчыма, што і робяць памылкі, але галоўная прычына не ў гэтым. Прычына ў тым, як я кажу, што апазіцыя не з'яўляецца тым суб'ектам, які можа паўплываць на палітычныя працэсы ўнутры Беларусі. Яны будуць развівацца пад уплывам нейкіх іншых чыннікаў, вонкавых чыннікаў. Задача апазіцыі самазахавацца, захаваць дзейныя структуры, якія могуць рэалізаваць сябе ў момант некага крызісу, і паспрабаваць упісацца ў тыя трэнды, якія вонкавыя трэнды, якія ўплываюць на сітуацыю ў Беларусі. Вось так я бачу гэтую праблему. Спадар Валер, частка экспертаў называюць гэтыя выбары выбарамі кааліцыі Латушкі і руху за свабоду, і ўжо нават назвалі вынікі гэтых выбараў піравай перамогай Паўла Латушкі. Ці ввогуле ёсць тады нейкі сэнс у нейкія ввогуле разважанні пра тое, хто патрапіў у гэтую каардынацыйную раду, а хто не патрапіў? Ну, сэнс ёсць. Ўсё ж такі гэта адлюстроўвае пэўную папулярнасць тых ці іншых палітыкаў у асяроддзі беларускай дэмакратыі, асяроддзі беларускай дыяспоры найперш. Вось, таму што Павел Латушка, ягоная каманда дамініравалі і ў мінулым складзе, у трэцім складзе каардынацыйнай рады, ну яны дамінуюць і па ўсіх прагнозах, і дамінуюць цяпер, таму тут усё заканамерна. Але я хацеў бы звярнуць увагу вось на што. Апошнім часам з-за кратаў выйшла шэраг вядомых палітыкаў апазіцыйных. І калі б яны балатаваліся ў каардынацыйную раду, магчыма, што вынікі былі б трошкі іншыя. Але мы бачым, што ні Павел Севярынец, ні Марія Калеснікава, ні Віктор Бабарыка,
ни Сергей Тихановский не удзельнічалі ў выбарах, Мікола Статкевич знаходзіцца ў Беларусі. І таму мы з гэтага можам меркаваць, што поўнае адлюстраванне рэйтынгаў беларускіх палітыкаў гэтыя выбары не далі. Гаспадар Лібер нам казаў у папярэдняй размове, што, магчыма, будуць нейкія або рэформы каардынацыйнай рады, або, магчыма, не прызнаюць вынікі гэтых выбараў і будзе перанесенае галасаванне на восень, і тады, магчыма, сапраўды іншыя палітыкі змогуць далучыцца да гэтай ініцыятывы. Вось палітык Анатолій Лябедзька выказаў такую сваю думку, што не разумее беларусаў, якія сталі хаўруснікамі рэжыму, бо не прымалі ўдзел у галасаванні. На вашу думку, ці ёсць і віна беларусаў, таксама, якія не хочуць падтрымліваць ўсё ж такі прадстаўнічы орган беларусаў, хаця і ў замежжы? Я б не стаў вінаваціць беларусаў, не стаў вінаваціць электарат. Электарат той, які ёсць, народ той, які ёсць, іншага няма. І таму выказваць прэтэнзіі на адрас беларусаў, я думаю, што з палітычнага гледзяшча нерацыянальна. Спадар Валер, хацелі б перайсці да іншай тэмы, не менш важнай, бо больш за 64 тысячы вайскоўцаў, 7 800 адзінак узбраення вайсковай і спецыяльнай тэхнікі, у тым ліку больш за 200 ракетных установак, больш за 140 беспілотнікаў, 73 надводныя караблі, 13 падводных чаўноў, з якіх 8 гэта стратэгічнага прызначэння. У Расіі паведамілі дэталі супольных з Беларусю ядравых вучэнняў. Сёння Лукашенка і Пуцін распачалі вайсковыя вучэнні ў падрыхтоўцы і выкарыстанні ядравай зброі ва ўмовах пагрозы агрэсіі. Сярод іншага, ў маштабных манеўрах будуць задзейнічаныя расійскія ракетныя войскі стратэгічнага прызначэння, паўночныя і ціхаакіянскія флоты, далёкая авіяцыя, частка сілаў Ленінградскай і цэнтральнай вайсковых акруг. Будуць праведзеныя пускі балістычных і крылатых ракетаў па расійскіх палігонах. Міністэрства абароны Расіі азначае, на тэрыторыі Беларусі будуць адпрацоўвацца пытанні супольнай падрыхтоўкі і ўжывання ядравай зброі, размешчанай на тэрыторыі нашай краіны. Пры гэтым сцэнар альбо легенда вучэння ў адрозненне ад іншых манеўраў гэтым разам не раскрываюцца. Так, сапраўды не раскрываецца легенда, але некаторыя падрабязнасці ўсё ж сталі вядомыя. І калі ўсё ж такі Расія плануе ажыццявіць гэты пробны пуск ядравай зброі, то якім можа быць сцэнар, калі гэты пуск будзе ажыццёўлены з тэрыторыі Беларусі? Тут цікава тое, што Расія праводзіць вучэнні стратэгічных войск, стратэгічных сіл, міжкантынентальных балістычных ракет і іншых ракет, якія лётаюць на вялікую дыстанцыю. А ў Беларусі няма стратэгічнай зброі. У Беларусі тактычная ядзерная зброя. Боезарады на самалётах, боезарады магчыма, на іскандерах. І таму неяк дзіўнае спалучэнне выглядае ўсё гэта. І я б хацеў звярнуць увагу, што, здаецца, мінулым тыднем, у всякім разе зусім недавно, Лукашенко праводзіў нараду з вайскоўцамі, абмяркоўвалі там абаронныя заказы. І ён сказаў такую фразу: так, мы рыхтуемся да вайны, але мы будзем ваяваць на сваёй тэрыторыі, мы на чужую тэрыторыю не прэтэндуем, але вось калі на нас нападуць, то на сваёй тэрыторыі мы будзем даваць адпор. І вось мне цікава, калі мы будзем ваяваць на сваёй тэрыторыі, то як тут з выкарыстаннем ядзернай зброі? Што па сваёй тэрыторыі будзем, так сказаць, біць? Вельмі цікава і вельмі дзіўна. То бок, я бачу ва ўсіх гэтых вучэннях, асабліва на тэрыторыі Беларусі, хутчэй некія такія, ведаеце, інфармацыйна-псіхалагічныя спецаперацыі. Гэта элемент ціску, элемент запужвання суседзяў, элемент шантажу. Перыядычна і Расія, і Беларусь ладзяць падобныя вучэнні.
Вось гэтая мілітарысцкая ліхаманка, яна адбываецца адначасова і ў Беларусі, і ў Расіі, асабліва пасля пачатку агрэсіі Расіі супраць Украіны. Вось. І, уласна кажучы, у гэтым і сэнс. Апошнім часам Расія не вельмі ўдала вядзе вайну. Апошнім часам украінскія дроны даволі паспяхова атакуюць аб'екты на ўсёй еўрапейскай частцы Расіі. І апошні парад на 9 траўня для Пуціна аказаўся, як на мой погляд, не вельмі ўдалым з гледзяча рэпутацыі, прэстыжу. І Расія імкнецца неяк кампенсаваць гэта, неяк даказаць, што ўсё ў парадку, што Расія мае вялізную зброю, вялізныя рэсурсы, і яна мацней. Ну і Беларусь сюды падключылі, зразумела, бо Беларусь тут як бы выступае, беларускі балкон выступае такім пагражальным плацдармам у магчымых нейкіх сілавых канфліктах з краінамі НАТО, з Захадам. Таму апошнім часам без удзелу Беларусі, без выкарыстання беларускай тэрыторыі Пуцін не можа пагражаць Захаду. Вось, таму б я глядзеў на гэта хутчэй як на такую псіхалагічную, інфармацыйную спецаперацыю, чым на рэальную падрыхтоўку да вайны. Зрэшты, ёсць яшчэ таксама у нас меркаванне Міністэрства замежных спраў Украіны пра пачатак трэнаванняў беларускіх вайскоўцаў у баявым выкарыстанні ядравай зброі і ядравага забеспячэння. Першы намеснік міністра абароны нашай краіны Павел Муравейка паведаміў напярэдадні. Пры гэтым у ведамстве падкрэслілі, што вучэння планавыя і не скіраваныя супраць трэціх краінаў. Тым часам у Кіеве на беларуска-расійскія вучэнні адрэагавалі значна больш рэзка. Давайте паслухаем. Мілітарызацыя Беларусі не толькі падрывае давер да міжнароднага права, але і канчаткова ператварае Менск у суўдзельніка расійскага ядравага шантажу. Нахабства Масквы і Менску, якія сведама пераступілі ўсе чырвоныя лініі дамовы аб нераспаўсюдзе ядравай зброі, не можа заставацца без жорсткага кансалідаванага адказу і сістэмнага стрымлівання абодвух рэжымаў з боку еўраатлантычнай супольнасці і ўсяго свету. Ну, вось цікава, што таксама польскія дыпламаты таксама ўжо назвалі ядравую зброю у Беларусі перашкодай для пацяплення стасункаў. На вашу думку, ці это неяк перашкодзіць Лукашэнку у пацяпленні гэтае вучэнне у пацяпленні стасункаў з суседзямі заходнімі? Ну, пытанне пра тое, ці ёсць сапраўды на тэрыторыі Беларусі ядзерная зброя, застаецца адкрытым. Так, бо, уласна, у праграме абвесцілі, што будуць трэнаваць падвоз боепрыпасаў да пускавых установак. Ці гэта таксама можа сведчыць пра тое, што няма ў Беларусі ядравай зброі? Так, таму я яшчэ раз падкрэсліваю, што тут больш піяру, чым рэальнай пагрозы. Ну, а тое, што суседзі як бы рэагуюць на гэта, як і паложана, што называецца, на мілітарысцкія дзеянні ў суседняй дзяржаве, такія скіраваны супраць ворагаў, а ворагі гэта заходнія краіны, краіны НАТО, Украіна, як бы рэакцыя адпаведная. Што тычыцца Украіны, то я абвярнуў увагу, што апошнім часам палітычныя дзеячы Украіны даволі рэзка ацэньваюць Беларусь і ейную пазіцыю, даволі востра крытыкуюць дзеянні палітычнага кіраўніцтва Беларусі. І я думаю, што гэта даволі свядомая тактыка. Проста сапраўды апошнія месяцы Украіна адчула пэўную сілу, пэўную упэўненасць. Я ўжо казаў, што украінскія дроны вельмі актыўна атакуюць Расію. І я думаю, што ў звязку з гэтым і Украіна, Кіеў лічыць, што, магчыма, Беларусь слабае звено ў саюзе Беларусі і Расіі. Ну і таму вось на ўзроўні рыторыкі даволі рэзкая ацэнка сітуацыі ў Беларусі і вакол Беларусі. Але самае цікавае ў тым, што беларускія ўлады ніяк не адказваюць на гэтую крытыку Украіны.
Раней Лукашенко звычайна вельмі рэзка рэагаваў на любыя словы з Украіны, а цяпер неяк дзіўна маўчыць.